Вітаю! Вы глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні мінамётныя падраздзяленні батальёна Літвін удзельнічалі ў баявых задачах са змежнікамі ЗСУ. Выведка батальёна працавала на лініі фронту. Частка ваяроў працягвае трэніроўкі па падрыхтоўцы да новых задач. Ваяры батальёна Волат працягваюць паспяхова выконваць баявыя задачы на адным з найгарачэйшых накірункаў фронту. Падчас выканання аперацыі адзін з ваяроў быў паранены. Ён гаспіталізіраваны, і на дадзены момант яго жыццю нічога не пагражае. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Караўцова працягвае падрыхтоўку асабовага складу да баявой задачы. Так як нядаўна падраздзяленне БПЛА пашырылася, праводзіцца неабходнае баявое зладжванне асабовага складу. Страт на гэтым тыдні няма. Таксама на мінулым тыдні прайшла прэс-канферэнцыя, прысвечаная аб'яднанню палка Каліноўскага і кіберпартызан. Прадстаўнік кіберпартызан цяпер уваходзіць у штаб палка Каліноўскага. Нагадаем, што кіберпартызаны гераічна праявілі сябе ў пратэстах 2020 года супраць дыктатуры. З пачаткам паўнамаштабнай вайны кіберпартызаны сталі дапамагаць ЗСУ, ГУР, СБУ інфармацыяй аб перамяшчэнні акупантаў на тэрыторыі Беларусі. Мы вызначылі агульныя мэты палка Каліноўскага і кіберпартызан. Вызваленне Украіны, звяржэнне акупацыйнага рэжыму і аднаўленне незалежнасці Беларусі, стабілізацыю Беларусі на пераходны перыяд, вяртанне да дэмакратычных прынцыпаў кіравання і законнасці. Мы рады супрацоўніцтву з арганізацыяй, якая рэальна дзейнічае. Вітаем кіберпартызан у нашым складзе. Разам да перамогі. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацый у нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўсю інфармацыю можна знайсці на нашым сайце і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!